прысягнуў і не пашкадуе аб гэтым: Ты святар навекі, на ўзор Мельхізэдэка. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Першы чацвер месяца. Просім асаблівым чынам Госпада аб тым, каб Ён паслаў работнікаў на сваё жніво. Молімся па пакліканнях да святарскага і манаскага жыцця. Гэтая святая імша будзе ахвяравана Пану Богу у інтэнцыі памерлай Браніславы Карпук, чарговая святая імша грыгарыянская. Каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Пана Бога за нашыя грахі і слабасці. Трэцяя форма акту пакаяння. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Молімся. Божа, Ты дзеля славы сваёй і дзеля збаўлення чалавецтва паставіў Хрыста найвышэйшым святаром навекі. Дай, каб народ, які Ён набыў сваёю крывёю, з удзелу ў эўхарыстычнай ахвяры атрымаў моц Яго крыжа і з мёртвых паўстання, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. Калі Павел і тыя, хто былі з ім, адплылі з Пафаса, прыбылі ў Пергію, што ў Памфіліі. Але Ян адлучыўся ад іх і вярнуўся ў Ерузалем. Яны ж прайшлі Пергію і прыбылі ў Антыёхію, Пісідыйскую, і ў суботу ўвайшлі ў сінагогу і селі. Пасля чытання закону і прарокаў кіраўнікі сінагогі паслалі да іх, кажучы: «Браты, калі маеце нейкае слова заахвочвання для народа, скажыце». Тады Павел устаў і даў знак рукою і сказаў: «Мужы Ізраіля і тыя, хто баіцца Бога, слухайце. Бог гэтага ізраільскага народа выбраў айцоў нашых і ўзвысіў народ падчас знаходжання ў зямлі егіпецкай і ўзнятай рукою вывеў іх з яе. І каля 40 гадоў цярпеў іх звычаі на пустыні, і знішчыў сем народаў у зямлі ханаанскай, і даў ім у спадчыну зямлю іхнюю каля 450 гадоў, і потым даў ім суддзяў аж да прарока Самуэля. Затым папрасілі караля, і Бог даў ім Саула, сына Кіша, мужа з пакалення Беньяміна, на 40 гадоў. І пасля гэтага прызначыў Давіда каралём іхнім, пра якога і сказаў, засведчыўшы: «Я знайшоў Давіда, сына Есея, мужа па сэрцу майму, які выканае ўсе жаданні мае». З ягонага патомства, паводле абяцання, Бог вывеў для Ізраіля Збаўцу Езуса. Перад ягоным прыйсцем Ян прапаведаваў хрост пакаяння усяму ізраільскаму народу. Пад канец сваёй дзейнасці Ян сказаў: «Я не з'яўляюся тым, кім вы лічыце мяне, але вось са мною ідзе той, каму я не варты развязаць сандалі на нагах». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Міласэрнасць Пана буду ўсхваляць вечна. Знайшоў Давіда, слугу майго, я намасціў яго маім святым алеем. Рука моцы маёй заўсёды будзе з ім, і плячо маё яго падтрымае. Міласэрнасць Пана буду схваляць вечна. З ім мая вернасць і ласка, у маім імені ўзвялічана яго моц. Ён будзе клікаць мяне: «Ты мой Айцец, мой Бог і скала збаўлення майго». Міласэрнасць Пана буду схваляць вечна. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Езус Хрыстус, верны сведка, першародны сярод памерлых, Ты палюбіў нас і змыў грахі нашы сваёй крывёй. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. Калі Езус абмыў вучням ногі, сказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, слуга не большы за свайго гаспадара, і пасланец не большы за таго, хто паслаў яго. Калі гэта ведаеце і чыніце так, вы шчаслівыя. Не пра ўсіх вас кажу, я ведаю, каго абраў. Але каб збылося Пісанне: хто есць са мною хлеб, падняў на мяне сваю пяту. Цяпер, перш чым гэта станецца, кажу вам, каб, калі станецца, вы паверылі, што гэта я. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто прымае таго, каго я пашлю, мяне прымае, а хто мяне прымае, прымае таго, хто паслаў мяне». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Напэўна, нездарма апостал Павел у сённяшнім першым чытанні, якое мы пачулі, прыпамінае дзеі ізраільскага народа, прыпамінае аб тым, як гэты народ ізраільскі Гасподзь абраў на сваю выключную уласнасць. Прыпамінае аб тым, як ён быў вызвалены ад няволі егіпецкай. Прыпамінае таксама аб пакліканні гэтых цароў Саула, а таксама Давіда. Усё гэта для таго, каб паказаць, што Гасподзь апякуецца сваім народам. Гасподзь не пакінуў чалавека і не пакідае. Гэтую праўду, дарагія, гэтай праўдай мы таксама павінны жыць, асабліва ў гэты вельмі такі няпросты час. Гасподзь з намі. Гасподзь нас не пакінуў. Гэта Ён таксама церпіць з тымі хворымі людзьмі, якія пакутуюць на гэтую хваробу пандэмію, а таксама іншыя хваробы. Гэта Гасподзь з тымі лекарамі, якія змагаюцца за кожнае жыццё. І Гасподзь ёсць з кожным з нас. Асаблівым чынам аб гэтай прысутнасці Божай ніколі не павінен забыцца святар, чалавек пакліканы, святар, біскуп, манаская асоба. Бо калі забудзем, тады згубім таго, які нас выбраў. Бо калі разгубімся і будзем імкнуцца, і здарыцца ў нашым жыцці, што будзем імкнуцца быць большым за нашага гаспадара, то мы перастанем быць ягонымі слугамі. Молімся сёння асаблівым чынам аб святасці святарскіх і манаскіх пакліканняў, каб сапраўды тыя людзі, якіх Гасподзь кліча, распазналі гэты голас Божы ў сваім сэрцы і адказалі на яго мужна і ўпэўнена так, нягледзячы на розныя супрацівы. Каб адказалі так, памятаючы аб тым, што гэта з ім нашая вернасць і ласка. У Яго імені узвялічана Ягоная моц. Узнясем да Пана нашыя пакорныя просьбы і малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб даваў свету прыклад бескарыслівага і ахвярнага служэння Богу. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб падтрымліваў яго сваёй ласкаю ў час выпрабаванняў. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за місіянераў, каб сведчылі сваім жыццём аб тым, што абвяшчаюць. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто знаходзіцца далёка ад Бога, каб адгукнуліся на голас Хрыста, добрага пастыра, які іх шукае. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб святкаванне пасхальных таямніцаў напоўніла нас Хрыстовым спакоем. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы верна служылі Табе тут на зямлі і былі годныя глядаць Тваю хвалу ў вечнасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі, працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам Божа сілу посту Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы, працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою ў пакоры і са скрухаю ў сэрцы, нашая ахвяра, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Божа, дапамажы нам годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Угору сэрцы, узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму, годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Ён пажадаў, каб навекі трывала памяць збавеннай ахвяры крыжа. І таму, калі спажываў з апосталамі апошнюю вячэру, Табе аддаўся сябе самога, як беззаганнае ягнё, дасканалую і мілую Табе ахвяру праслаўлення. Гэтым вялікім сакраментам Ты ўмацоўваеш і асвячаеш сваіх верных, Каб увесь чалавечы род, які жыве на адной зямлі, быў асветлены адною вераю і з'яднаны адною любоўю. Мы прыступаем да эўхарыстычнага стала, каб, напоўненыя Тваёю ласкаю, маглі стаць падобнымі да Хрыста, які прабывае ў нябеснай славе. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы. І мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды святы і праслаўлены Ты, Божа, любіш людзей і заўсёды дапамагаеш ім на жыццёвым шляху. Сапраўды, благаслаўлёны Сын Твой, заўсёды прысутны сярод нас. Калі з любові да Яго мы збіраемся разам, і, як некалі вучням, Ён адкрывае нам Слова Божае і ламае для нас хлеб эўхарыстычны. Просім Цябе, найласкавейшы Ойча, спашлі Святога Духа Твайго, каб Ён асвяціў гэтыя ахвярныя дары хлеба і віна, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. У ноч апошняй вячэры, напярэдадні сваёй мукі, Ён узяў хлеб, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, падзяку Табе складаў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Святы Ойча, успамінаючы Хрыста, Твайго Сына і нашага Збаўцу, якога праз муку і смерць на крыжы Ты прывёў да славы ўваскрасення і даў яму пасад па Тваёй правіцы, мы абвяшчаем цудоўныя справы Тваёй любові, чакаючы Яго прыйсця, і ахвяруем Табе хлеб жыцця і келіх благаслаўлення. Узглянь ласкава на ахвяру Твайго Касцёла, у якой мы здзяйсняем пасхальную ахвяру Хрыста, якую Ён нам пакінуў, і дай, каб моцай Духа Тваёй любові мы цяпер і ў вечнасці прабывалі ў Тваім Сыне, цела і кроў якога прымаем. Пане, усіх нас, пакліканых да Твайго стала, умацуй у адзінстве, каб разам з нашым папам Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, з усімі біскупамі, святарамі, дыяканамі і ўсім народам Тваім мы з верай і надзеяй ішлі сцежкамі Тваімі, несучы ў свет радасць і спадзяванне. Памятай пра братоў і сясцёр нашых, асаблівым чынам аб памерлай Браніславе Карпук, якія заснулі ў спакоі Хрыста, і пра ўсіх памерлых, веру якіх адзін Ты ведаў. Дапусці іх да вечнай радасці ў святле аблічча Твайго і ў паўстанні з мёртвых дай ім паўнату жыцця. Дазволь таксама і нам, пасля завяршэння гэтай зямной вандроўкі, прыйсці ў вечную сялібу, каб заўсёды жыць разам з Табою, з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і мучанікамі, там, у еднасці з усімі святымі, мы будзем праслаўляць і ўзвялічваць Цябе праз Езуса Хрыста, Твайго Сына. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў маліцца Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адары яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі і з духам тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Супакой нам усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Гэта цела маё, якое даецца за вас, гэта келіх новага запавету ў крыві маёй, кажа Пан. Чыніце гэта кожны раз, калі будзеце спажываць, на ўспамін пра мяне. Молімся. Просім Цябе, Божа, праз удзел у гэтай ахвяры, якую Сын Твой наказаў складаць на ўспамін пра Яго, учыні нас саміх для Цябе вечным дарам. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Памолімся літаніяй для Маці Божай. Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, маліся за нас. Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, маліся за нас. Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці Касцёла, маліся за нас. Маці ласкі Божай, маліся за нас. Маці Прачыстая, маліся за нас. Маці Беззаганная, маліся за нас. Маці Непарочная, маліся за нас. Маці Нявінная, маліся за нас. Маці Наймілейшая, маліся за нас. Маці Найцудоўнейшая, маліся за нас. Маці Добрай Рады, маліся за нас. Маці Стварыцеля, маліся за нас. Маці Збавіцеля, маліся за нас. Панна Наймудрэйшая, маліся за нас. Панна Хвалы годная, маліся за нас. Панна Праслаўлёная, маліся за нас. Панна Магутная, маліся за нас. Панна Ласкавая, маліся за нас. Панна Верная, маліся за нас. Люстра справядлівасці, маліся за нас. Сталіца мудрасці, маліся за нас. Прычына нашай радасці, маліся за нас. Святыня духоўная, маліся за нас. Святыня хвалебная, маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, маліся за нас. Ружа містычная, маліся за нас. Вежа Давідава, маліся за нас. Вежа з косці слановай, маліся за нас. Залаты домік, маліся за нас. Каўчэг запавету, маліся за нас. Брама нябесная, маліся за нас. Зорка ранішняя, маліся за нас. Аздараўленне хворых, маліся за нас. Прытулак грэшных, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Успамога хрысціян, маліся за нас. Каралева анёлаў, маліся за нас. Каралева патрыярхаў, маліся за нас. Каралева апосталаў, маліся за нас. Каралева прарокаў, маліся за нас. Каралева мучанікаў, маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева паннаў, маліся за нас. Каралева ўсіх святых, маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая, маліся за нас. Каралева Ружанца Святога, маліся за нас. Каралева сем'яў, маліся за нас. Каралева спакою, маліся за нас. Каралева Беларусі, маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Маліся за нас, Святая Багародзіца, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку. Вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Вялікі дзякуй за дар супольнай малітвы. Прымем з верай Божае благаслаўленне. Заўтра святая Імша ў 18 гадзін. Пан з вамі і з духам тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Радуйся, неба, Уладарка, бо той, каму ты ёсць маці, з мёртвых паўстаў згодна слова, а ты малі за нас Бога. Алілуя, Алілуя. Цешся і радуйся ў небе, за нас маліся ў патрэбе, каб і мы ў небе спявалі, Бога і Цябе праслаўлялі.